свята, шановне господарство! Сьогодні ми починаємо майстер-клас по малюваних диванах. Мене звуть Анастасія Івановна Балаш, я педагог додаткової едукації Центру творчості Мінського району. Так само я мастак, ілюстратор, іконописець, дослідчик білоруської культури, супрацовник музею білоруської маляванки і з'являюся старшиною Мінської обласної організації Білоруського союзу мастаков. Широкая сфера у меня деятельности. Сегодня я вас познакомлю с таким видом, познакомлю, знову вы сустрэнетеся з гэтым традыцыйны від беларускага народнага мастацтва маляванка, ці маляваныя дываны. Усім сэрцам люблю гэтую справу і падзялюся сёння з вами, раскажу гісторыю, тэхналогію стварэння. Мы з вами сёння намалюем маленькі дываношак такі. Буду ўсё гэта расказваць, а мы ў працэсе будзем маляваць. Добра? Так, каб нам час скарыстаць. Трошкі раскажу вось пра гэтую выставу. Гэта працы мае. Прывязла спецыяльна для вас, каб вы паглядзелі ўжывую, як выглядаюць маляванкі, але таксама запрашаю вас наведаць Заслаўе, музей маляванага дывана, дзе сабрана самая вялікая калекцыя маляванак. Зараз раскажу тэхнічна. Мы малюем з вами на чорным палатне. Традыцыйна палатно спачатку прамалёўваецца грунтам белым, але ў нас часу не так шмат, таму мы у фарбы, якімі вы будете маляваць, будем дадаваць трошки белой фарбы. Вось каля вас такие вось баночки, зверху акрыл написано. Гэта белый акрыл. Паглядзіце, так как было усім доступно, зараз нясу і дам. Народное мастацтва. Малявалі рэдка сапраўдныя прафесійныя мастакі. Найчасцей гэта былі мастакі-самавукі, таму яны карысталіся такімі прыладамі, каб гэта было прыгожа заўсёды і хуценька. Карысталіся трафарэты. Я з вами працуем на сучасным палатне, а традыцыйна маляванка стваралася на даматканым палатне, якое фарбавалася ў чорны колер. У чорны колер таму, што звычайна мастакі выкарыстоўвалі самаробныя фарбы, якія самі замешвалі на клеявой аснове, выкарыстоўвалі будаўнічыя фарбы, і яны выкарыстоўвалі такі хітрык на чорным фоне. Любая нават тусклая фарба добра яскрава выглядае. Вось таму мы сёння з вами на чорным працуем. Роспіс па тканіне мулярамі, а так раней называлі мастакоў, якія стваралі дыванкі, вырабляўся пры дапамозе штампаў. У мяне фірмовыя такія драўляныя штампы, а раней выразалі наўпрост з бульбы, з буракоў ці з гарбузоў, нейкія формы, намазвалі фарбы, дываны вышывалі, ткалі. У 20-50-х годах мінулага стагоддзя дываны прыдумалі маляваць. Гэта было танней, прасцей і хутчэй. Таму, на жаль, імёны не захаваліся, але акрамя Язэва Драздові спыніцца на першай працы, тут можна сказаць пра стыль этнамадэрн, то бок я паглядзела на маляванку трошки з іншага боку і скарыстала для асновы звычайную хустку бабуніну. Тут роспіс па хустцы. І у мяне ёсць шэраг працы, дзе я распісвала па хустцы. Напрыклад, вось гэты дыванок маленькі, ён, вы бачыце, на даматканай посцілцы. Мне кавалачак гэтай посцілкі дастаўся, нават, глядзіце, я яго падтачыла, каб ён не рваўся, і зрабіла на ім маляванку. Тема раю была самая запатрабаваная у творчасці ў той час. Як вы думаеце, чаму вось у 20-е гады менавіта людзям так хацелася бачыць рай? Гражданская война, тяжкий час. Тяжкое жыццё, конечно. Кому нужна влажная салфетка? Потом можете неким колером ему зарубить больше. Другі мастак, які заслужвае увагі сёння яго згадаць, гэта
Дядька Язек його називали при житті. Фотографируйте моего кота. Язек Нарцизович Дроздович. Дозвольте себе казаць удзячна за тое, што вы выбралі гэты майстар-клас. Мне таксама прыемна было сёння падзяліцца з вами сваім майстэрствам, трошки вас наблізіць і расказаць вам пра гісторыю маляванкі. Гэта такая тэма пра нашу беларускую адметнасць, пра нашу культуру. Пра гэта важна ведаць, валодаць гэтай тэхнікай. І вось, сёння вы спрычыніліся да гэтай тэмы і дзякую вам вялікі за гэта. Спадзяюся, што вам спадабалася маляваць, быць мулярамі.